Выдзяленне памяшканняў для працы на льготных умовах і таксама фінансаванне стартапаў тэхнапаркі сталіцы Мінскай вобласці ствараюць дадатковую ўмовы для развіцця перспектыўных праектаў моладзі. Пра гэта сёння заявілі ў БНТУ, дзе адкрыўся рэспубліканскі конкурс «Тэхнаінтэлект». Форум сабраў больш за 200 школьнікаў і студэнтаў-наватараў. Конкурс праходзіць найперш для таго, каб інтэграваць навуковыя распрацоўкі ў эканоміку ў такіх сферах, як, напрыклад, энергетыка, мультымедыя, авіяцыя, архітэктура. Университет является именно связующим звеном между образовательным уровнем и производственным уровнем. Недаром в университете проводится политика единства образования, наука, производства. И вот это единство, этот кластер начинается с работы с вот этими молодыми ребятами. В нашей стране девушек-физиков будут больше рады видеть, потому что на самом деле их мало. Таким образом, данную способность контролируем разрывать мы назвали электрическими ножницами. Это может использоваться как в каких-либо предприятиях порезки металлических стержней, там проводов, струн, скажем так, чтобы делать ровный срез. У цэлым сёння доля прадукцыі ноу-хау эканоміцы сталіцы 16% задача найбліжэйшых 10 гадзяў. Павялічыць гэтую лічбу амаль удвая.